Святлана Ціханаўская сустрэлася ў Кіеве з беларускімі добраахвотнікамі, якія зараз ваююць у складзе ўкраінскай арміі. Яна ўручыла ім медалі ад аб'яднанага пераходнага кабінету. Аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі узнагароджвае медалём гонар і годнасць нашага шаноўнага капелана з пазыўным Марцін. Служу Христу! Живи Беларусь! Живи вечно! Слава Украине! Героям слава! Узнагароджваецца медалём гонар і годнасць пазыўны ляснік. Служу народу Беларуси и Украины. Я вдячний команді президента Ціханаўскай. Я вдячний команді Павла Латушки, які тримають національну Білорусь у фокусі. Сподіваюся, що ви, побачивши на свої очі, що тут відбувається, який коварний у нас ворог, і ви почнете більш активно готувати свій народ до національного супротива і допомоги України в цій екзистенціональній для нас, наших обоих наций війні. Я вдячний спецпредставнику з Петру Чорногору, який ведає, що таке війна, який з'являється старшим офіцером, який розуміє, що словами у її не перемогти. Я впевнений, що при певній політичній підтримці, соціальних гарантіях, нас тут будуть тисячі, десятки тисяч людей, і ми будемо здольні допомогти Україні і сподіватися, що вона допоможе нам. Узнагароды таксама атрымалі грамадскія актывісты і журналісты, якія асвятляюць беларускую тэматыку. Перший хочу запросить тады на атрыманне ўзнагароды вядомую беларускую спявачку, якая стала фактычна тварам беларускіх творчых пратэстаў, Маргарыту Ляўчук. Медаль Францисцы Скарыны. Мне вельмі прыемна, прывітанне ўсім, даражэнечкі. Гэта насамрэч сюрпрыз для мяне, але ж вельмі прыемны. Дзякуй, паважаная Святлана, дзякуй усім, хто сюды прыйшоў, дзякуй нашым ваярам. Я прыйшла сёння падтрымліваць вас. Падтрымайце мяне. Мне вельмі прыемна. Я люблю Беларусь, люблю Украіну. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Дзякуй! У той жа дзень Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім. Нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Ради вас бачити, Світлана. Наконец, Украина, якую мы так долго чакали, и поверьте, белорусы вельмі натхненные гэтым визитом, вельмі натхненные словами падтрымки президента Зеленского и министра Сибиги. И, конечно, жартачки вашего президента таксама вельмі ўплываюць на эмацыйны стан. Падчас урачыстасці удзельнікі выканалі дзяржаўны гімн Украіны. Таксама была абвешчаная хвіліна маўчання. Ціханаўская адзначыла, што ў расейска-украінскай вайне загінула 90 беларусаў, якія ваявалі за Украіну. Я не представляю такой падзеі, якая б вымусіла беларусаў ваяваць супраць Украіны. Але мы бачым, што на дадзены момант сітуацыя ў Украіне эскалюецца, што гэтыя вучэнні з арэшнікам, з ядзернай зброяй, яны уплываюць на то, як успрымаюць нашу краіну. І, канешне, гэта наша стратэгічная мэта разам з украінскім бокам. Зрабіць усё магчымае, каб Лукашенко не ўцягнуў людзей у гэтую вайну падманам, не падманам, загадам.